Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Кася, чому ти вздыхаешь? Где твоя бадзёрасць і натхненне? Можа, у цябе што здарылася? Не, хлопчыкі, у мяне ўсё добра. Просто сумна, што да зорачак нельга дакрануцца рукой. А навошта табе кранаць зорачкі? Можа, табе не падабаецца, як яны размяшчаюцца на небасхіле, і ты б хацела перастаўляць іх па-свойму? Просто калі б да іх можна было дакрануцца, то загадваць жаданні таксама можна было б у любы момант, а не толькі падчас зарападу. Вось яно што. Уся справа ў жаданнях. А ці ведаеш ты, Кася, што нават калі б ты і змагла дацягнуцца да зоркі рукой, то каб яе трымаць, табе б патрабаваліся пальчаткі з лёду. Бо зоркі – гэта ж не агеньчыкі, а сапраўдныя вогненныя шары. Гэта так. Я чытаў, што адна зорка гарачэйшая за кухонную пліту ў мільёны разоў. Ой, а з зямлі здаецца, што зорачкі – гэта проста нябесныя ліхтарыкі. Хлопчыкі, а якія яшчэ цікавыя факты вы ведаеце пра зорачкі? Давайте разам шукаць. Самы незвычайны факт пра зоркі, што мы іх бачым, але некаторыя з іх ужо даўно згаслі. Аднак святло ад іх толькі зараз даходзіць да нас. Неверагодна! Атрымліваецца, што зорачкі – гэта быццам пасланцы з мінулага. Атрымліваецца, што так. А яшчэ зоркі вельмі вялікія. Вялікія? А калі глядзіш на неба, то здаецца, што зоркі зручна змесцяцца ў далонь. Гэта ўсё таму, што зоркі ад нас на вялікіх адлегласцях, больш за мільёны кіламетраў далей за месяц. Таму і здаецца, што яны зусім маленькія. А вы ведаеце, што адно з сузор'яў у старажытнасці выконвала ролю компаса? Гэта як? Яно заўжды з'яўлялася на поўначы. Не зусім так. Проста ў гэтым сузор'і знаходзіцца зорка, якая ззяе над паўночным полюсам. І назва яе палярная. Ой, як цікава! А давайте наладзім гульню і будзем адгадваць сузор'і. Гучыць цікава, але ці справімся мы? Давайте зробім мульціпаўзу, адпачнём, а потым настроімся на зорнае неба. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем на мульціпаказ. Лесік, давай пачынаць нашу гульню ў сузор'і. Пачынаем. Глядзіце уважліва на карцінкі і адгадвайце. Вось першае пытанне. Гэта сузор'е? Гэта зусім лёгкае пытанне, таму што гэта коўш самы знакаміты на ўсім небасхіле. І гэта сузор'е вялікая мядзведзіца. Правільна, Аляксей. Так і ёсць. Мне здаецца, што яго ведаюць усе, і дарослыя, і дзеці. А вось наступнае. І гэта якое сузор'е? Ой, якое знаёмае сузор'е. Калісьці я чула, што калі малюнак зорачак нагадвае акуляры, гэта сузор'е Арыён. Кася, ты малайчынка. Так і ёсць. Арыён таксама вельмі вядомы і лёгка бачны на небе. Амаль што заўжды. А зараз наступнае сузор'е. І гэта... Ой, гэта сузор'е нагадваюць нейкую птушку. Так і ёсць. І як называецца гэтая зорная птушка? Можа, лебедзь? Правільна! Якія ж вы разумнікі! Сапраўдныя астраномы! Ой, дзякуй, Лесік. А я чула, што існуюць спецыяльныя зорныя карты, на якіх можна ўбачыць і пазнаёміцца з усімі вядомымі сузор'ямі і зоркамі. Гэта так, Кася. Нават такія карты можна ўсталяваць на тэлефон. Наводзіш экран на неба, і на ім паказваецца, дзе якая зорачка. І чаго толькі не прыдумваюць. А каб цікавей лягчэй было вывучаць навакольны свет. Згодны. А яшчэ я таксама прапаную паглядзець у экран, бо надышоў час мульціпаказу. Хлопчыкі, вось вам пытанне з падвохам. Які госць прыходзіць кожны дзень у дом і застаецца побач, але яго ніхто не запрашаў? Кася, ну і пытанне. Зусім не ведаю, пра каго ты. Я таксама не ведаю, хто гэта. Эх, сябры, а я гавару пра пыл.
Пра пыл? Усё так. Ён заўжды з'яўляецца ў кватэры. Колькі не прыбірайся, каб усё ззяла чысцей, а з хуткім часам зноў гэты пухлы туман на ўсіх паверхнях і паліцах. Кася, ты ведаеш, што пыл зусім няпросты. У кожнай пылінцы цэлы сусвет. Як гэта сусвет? Пылінка ж такая, маленькая. Відаць, каб гэта зразумець, трэба даведацца, з чаго складаецца пыл. А праўда, з чаго ён складаецца? Я лічыла, што пыл ён і ёсць пыл. Давайте разбираться разом. Пыл – гэта сумесь маленькіх частак тканіны, пылка раслін і іншых рэчаў. А яшчэ я ведаю, што ў пылу ёсць мікраскапічныя часткі метэарытаў. Метэарытаў? У маім пакойчыку касмічны пыл? Так, на зямлю штодня выпадае каля 100 тонн касмічнага пылу. А яшчэ пыл не толькі засмучае матулю, але і важны для прыроды. Напрыклад? Пыл мае ў сваім складзе пажыўныя рэчывы, якія ён пераносіць з адной часткі свету ў другую. А яшчэ пыл у паветры дапамагае стварацца аблокам. Без яго б не было б дажджу. Значыць, калі я выціраю пыл, я рухаю атмасферу. Не, Кася, аднак ты робіш свет крышачку чысцейшым. А зараз час мульціпаўзы. Я сёння бачыла такога пухнатага кацяня з вялізнымі вусамі. Відаць, мянушка ў яго сэр Вусач ахоўнік падаконнікаў і грозны паляўнічы на мух. Сябры, вы ж памятаеце, што вусы для жывёл – гэта не простае ўпрыгажэнне, а сапраўдныя суперпрыборы. Суперпрыборы? Гэта як? А вось так. Вусы або вібрысы дапамагаюць жывёлам арыентавацца ў прасторы і нават у цемры. А яшчэ вусы ў кошак як радары. Яны вызначаюць, пралезе кошка ў дзірку ці не. Вось гэта тэхналогіі. Атрымліваецца, што коцікі дакладна ведаюць, куды ім варта лезці, а куды не? Атрымліваецца, што так. А яшчэ вусы улоўліваюць самыя лёгкія павевы паветру і могуць падказаць жывёлам, калі да іх нехта крадзецца ззаду. А яшчэ амаль што ў кожнага насякомага ёсць вусы. А сапраўды? А давайте зробім супервусатую віктарыну і праверым, як добра вы знаёмы з насякомымі. Мне падабаецца. Я падтрымліваю. Пачынай, Лесік. Пытанне першае. Якое насякомае мае вусы, якія могуць быць даўжэйшыя за ўсё яго цела? А. Жук-алень. Б. Жук-вусач. В. Муха. Г. Павук. Лесік, я лічу, што гэта жук-вусач, таму што яго такое імя. Правільна. Вусы ў гэтага жука быццам сапраўдныя антэны. А вось наступнае пытанне. Вельмі цікавае. Якое начное насякомае выкарыстоўвае свае вусы, каб адчуваць пахі і нават знаходзіць сабе пару аж за некалькі кіламетраў? А. Матылёк. Б. Жужаль. В. Лістаед. Г. Рагач. Мне чамусьці здаецца, што гэта матылёк. І гэта правільны адказ. Малайчынка, Кася. Працягваем далей. Якое насякомае нюхае вусамі усё вакол і адчувае, што ты нават наступіў побач? А. Мурашка. Б. Конік. В. Жукаўка. Г. Саранча. Усё складаней і складаней пытанне, Лесік. Можа, гэта конік? А вось і не. Вусы, якія выконваюць ролю і носа, і рук, і радыё, маюць мурашкі. Ой, які ж цікавы наш свет. А вось вам яшчэ адно пытанне. Якое вусатае насякомае пералятае з кветкі на кветку і смакуе пылок і нектар? А. Пчала. Б. Муха. В. Божая кароўка. Г. Матылёк. Ой, гэта дакладна пчолка. І зноў правільна. Сябры, вы сапраўдныя малайцы.
І табе, Лесік, дзякуй за такія цікавыя пытанні. Ой, якую ж вялікую ролю маюць вусы для жывёл. А я думала, што вусы гэта проста для прыгажосці. Ха, я бы паглядзеў. Модны паказ «Вусы 2025» ад вожыка да тыгра. Добрая прапанова. Аднак зараз давайце лепш паглядзім мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Сябры, які цудоўны цікавы ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою, незвычайных прыгод і цікавых адкрыццяў. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!